Слово «Чарнобыль» сёння вядома ва ўсім свеце. Аварыя на атамнай станцыі ў Прыпяці ў 1986 годзе стала сімвалам тэхнагенных катастроф. Урон, нанесены прыродзе і эканоміцы Беларусі, быў каласальным. Больш за 200 тысяч спатрэбілася чалавек, каб ліквідаваць наступствы чарнобыльскага выбуху на 4-м энергаблоку. А 500 населеных пунктаў увогуле зніклі з картаў забруджаных тэрыторый. Первые дни аварии на ЧАЭС особенно запомнилось. Это информация в районе колхоза Тульгаичи. 800 гектар леса оказались коричневыми, потемнели. Вот это особенно. И, естественно, это очень как-то сказалось, повлияло даже на экологию, на психологию. Вот это особенно. Я работал в это время председателем сельского совета Рудакова. На территории сельского совета находилось и были мобилизованы 2 полка. Рембат, Самбат, рота ВАИ. Это огромное количество техники, огромное количество людей, которым была поставлена задача удержать населенный пункт, выстоять. Это было вот первые дни. У выніку аварыі ў атмасферу трапіла ўся колькасць радыёнуклідаў, якія на той момант былі назапашаны і знаходзіліся ў рэактары. Пачалося адсяленне людзей. Для многіх сем'яў другой малой радзімай стаў Маладзечанскі раён, дзе ўсім былі прадастаўлены жыллё і работа ў новых калектывах. Мінутай маўчання ушанавалі ўдзельнікі мітынгу памяць ліквідатараў чарнобыльскай аварыі, якія заўчасна пайшлі з жыцця з-за прамянёвай хваробы, атрымаўшы павышаныя дозы падчас работы ў першыя дні і месяцы пасля выбуху. 26 красавіка – гэта яшчэ і дзень напаміну ўсім об адказнасці чалавека за лёс зямлі. Так сложилась судьба, что основной удар приняла на себя наша Республика Беларусь. Более 2 миллионов пострадавших людей от данных последствий. Сотни тысяч людей, которые потеряли свой дом и вынуждены были переселиться. Оценить это как-то невозможно. Мы сегодня здесь собрались, чтобы сказать спасибо и вспомнить тех, кто не жалел своей жизни, всех медицинских работников, военнослужащих, МЧС и всех людей, которые проявили мужество при ликвидации последствий. 26 красавіка 2000 года у Лешна былі асвечаны металічны крыж і камень-помнік ахвярам аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Жывыя кветкі і вянкі ад удзельнікаў мітынгу сталі данінай памяці для тых, каго закранула сваім святлом зорка Палынь. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.